Александр Лукашук. Там, дзе няма цемнаты. Нататкі дырэктара беларускай службы радыёвабода 1998-2023 гады. Чытае аўтар. Партрэт і твар розныя рэчы, тым болей аўтапартрэт, нават калі гэта селфі. Але калі гэтае селфі з усімі разам, усё, што вы пачуеце, праўда, у той ступені, у якой напісанае і прачытанае можа быць праўдай. Маё рашэнне развітацца з радыёвабода ў 2023 годзе не было аднамаментным. Кшталту час прыйшоў, больш не хачу, не магу, не буду. 3 дзесяцігоддзі працы на адным месцы я адчуваў як адзін шчаслівы дзень. Можа таму, што ролі мяняліся. Рэпартэр, інтэрв'юэр, аналітык, каментатар, вядоўца жывых эфіраў на радыё і тэлебачанні, стваральнік бібліятэкі свабоды. Мяняліся і пасады. У 1998 я стаў дырэктарам беларускай службы, быў дырэктарам афганскай службы, выконваў абавязкі галоўнага рэдактара ўсяго радыё «Свабода», радыё «Свабодная Европа». А гэта 2,5 дзесяткі краінаў, 3 дзесяткі моваў. Увесь час дзе-небудзь то выбары, то катастрофы, то турма, то вайна. Не засумуеш. Начальства хоць і мянялася, але мне пераважна шанцавала. Усе для мяне ставіліся добра. 25 год на пасадзе дырэктара, рэкорд амерыканскага замежнага вяшчання. Мне шанцавала і з маімі таленавітымі супрацоўнікамі ў Празе і Беларусі. Было асалодай працаваць разам. У беларускай службы быў высокі прафесійны аўтарытэт. Мне не хапала сценак у кабінеце, каб выставіць усе нашы ўзнагароды. Было ўзаемаразуменне з маімі калегамі, такімі самымі дырэктарамі моўных службаў, як на радыё называюць рэдакцыі, украінскую, балканскую, іранскую і ды іншыя. Калі ў 2021 годзе дырэктары службаў утваралі арганізацыю для адстойвання сваіх інтарэсаў, дырэктарскі клуб, мяне абралі яе першым кіраўніком. Я любіў свабоду і менавіта таму прыняў рашэнне развітацца. 2020 год – самы яркі год свабоды Беларусі пасля аднаўлення незалежнасці і самы паспяховы год у гісторыі беларускай службы радыёвабода за ўвесь час яе існавання. Але потым, у 2021 і 2022 годах мы працягвалі вынікова працаваць, нягледзячы на рэпрэсіі, на калег за кратамі, на выгнанне, але ўсё больш і больш маёй энергіі, рэсурсаў, часу, сіл ішло на барацьбу і не за лепшую будучыню для службы і аўдыторыі, а на барацьбу супраць свайго тагачаснага карпаратыўнага начальства ў Празе і Вашынгтоне. Пастанова скараціць траціну беларускай службы ў Празе ў канцы 2022 году афіцыйна, каб застацца ў рамках бюджэту арганізацыі, стала апошняй рысай. На радыё быў прафіцыт бюджэту, анансаваліся дзесяткі вакансіяў, пачыналіся грандыёзныя праекты. Калі магчымасці нешта змяніць знутры былі вычарпаныя, упершыню за 3 дзесяцігоддзі я стаў шукаць дапамогу звонку. Прадставіў сваю пазіцыю інспектарам дзярждэпартаменту США, які праводзіў праверку радыё. Але іхныя высновы публікуюцца не хутка. У канцы 2022 году беларуская служба атрымала найвышэйшую ўзнагароду амерыканскага замежнага вяшчання, прэмію Дэвіда Берка, другі раз. Падчас жывой лініі я напрасткі звярнуўся да старшыні агенцтва глабальных медыяў, цытаваў украінскага прэзідэнта Владзіміра Зяленскага: «Нам патрэбная амуніцыя, а не маральная падтрымка». Адказу не было. Заставалася толькі ахвяраваць сваёй пазіцыі. У снежні 2022 мяне запрасілі выступіць у парламенце Чэхіі, расказаць пра Беларусь і нашых вязняў. Гэта была самая высокая трыбуна, з якой я калі-небудзь прамаўляў. Я зачытаў па-чэшску словы Вацлава Гавла, якія ў снежні 2011 на маю просьбу ён напісаў беларускім вязням. Гэта быў апошні допіс ягонага жыцця. Праз 3 дні яго не стала. «Мілы пшателе, пшею вам все найлепші, а свободу вашій землі».
У спікеркі парламенту, які некалі абраў Гаўла прэзідэнтам, былі слёзы ў вачах. У мяне, верагодна, таксама. На каляды гаварыў з сем'ямі нашых вязняў, дапамагаў з падарункамі для іхных дзяцей. Новы год мы сустракалі ўдваіх з жонкай. Яна цяжка хварэла і ўжо амаль не вставала. Гэта быў наш 46-й і апошні Новы год разам. Я не ведаў, што больш не будзе. Нам заставалася менш за 3 месяцы. Света ганарылася свабодай і была супраць майго сыходу, перажывала за вязняў іхныя сем'і, настойвала, каб я працягваў. Я думаю цяпер, што варта было сысці раней. Правёў бы з ёй больш часу. Люты 2023 стаў апошнім месяцам маіх 3 дзесяцігоддзяў на свабодзе. Адбыліся ўрачыстыя праводзіны з прамовамі, узнагародамі, пажаданнямі ад начальства і калег з розных рэдакцыяў, тостамі, падарункамі, усё па найвышэйшым рахунку. 28 лютага я апошні раз выйшаў са сваёй найлепшай у жыцці працы, каб апынуцца перад новай свабодай. Там, дзе няма цемнаты. Гаворыць Радыё Свабода. Гаворыць Радыё Свабода. Галоўны дзень журналістыкі і не толькі пятніца. Што выклікае пытанне, ці ўсё ў аўтара ў парадку з арыентацыяй у часе, ды і не толькі. Але што паробіш, калі пачаў я гэтыя нататкі ў пятніцу 15 ліпеня 2022 году і скончыў у пятніцу 30 верасня 22. Калі пятніцы раптам сталі выскокваць і патрабаваць асобных раздзелаў, то як дзень нараджэння самай незвычайнай перадачы, калі ў нашым этэры адначасна загаварылі па-беларуску былыя прэзідэнты Злучаных Штатаў і Чэхіі, альбо як дзень, калі апошні слухач напісаў ліст на свабоду, ці як дзень, які запатрабаваў падзяліць сябе на 7 пятніц, каб хоць неяк змясціць ягоную плынь. Не кажучы ўжо пра пятніцу, калі ў абед мне прапанавалі звольніцца і яшчэ давалі за гэта грошы, а ўвечары не адпусцілі нават у адпачынак за свой кошт. Што, вядома, выклікае пытанне, ці ўсё ў аўтара ў парадку з іншымі днямі, і не толькі. 70 разоў апошні працоўны дзень тыдня сустракаецца ў тэксце і фігуруе ў загалоўках. Хоць які ён апошні, калі навіны не спыняюцца 24/7. Марна шукаць нагоду адсвяткаваць пятніцу. Пятніца – сама нагода, што, на думку аўтара, не выклікае пытанняў. Пятніца 15 ліпеня 2022. Сонца ўзыходзіла, калі цвякнуў тэлефон. Дачка пісала, што дзень нараджэння ў нядзелю адмяняецца пазітыўны ковід-тэст. У адказ на спачуванне пацікавілася, чаму я не сплю, можа, што здарылася. Доўгая гісторыя, кароткая ноч. Я пачынаю гэтую кнігу ў канцы доўгага дня. Сонца ўжо заходзіць, але першае, што напісаў у гэты дзень, пасланне сваім калегам. Дарагія сябры, год таму адбыўся напад улады на наша бюро ў Менску. Прайшлі ператрусы, канфіскацыі і арышты Інны, Алеся і Алега, якія апынуліся за кратамі. Валянцін перамог спецслужбы, якія ўварваліся ў кватэру, але не здолелі яго затрымаць. Тайфун пераменаў з таго часу раскідаў нашых калег па розных краінах. 3 з нас за кратамі, 4 яшчэ ў Менску. Ваша асабістая стойкасць, мужнасць, адвага, салідарнасць і ахвярнасць, адданасць журналістыцы – залатыя старонкі новай гісторыі Беларусі, якую мы штодня пішам. Вашы сем'і, блізкія людзі дзеляць гэты цяжар і гонар з вамі. Адзначце гэты ліпенскі дзень чым-небудзь асаблівым. Ён варты і малітвы, і тосту, паштоўкі ў турму і ўспамінаў для будучай кнігі. Можна пайсці ў парк ці на канцэрт, занесці кветку да помніка, запаліць свечку ў акне, узняць келіх. Шчыры дзякуй вам за нашу і вашу свабоду. Лічыцца, што гісторыя Беларусі мае дакладную дату новага пачатку
9 жніўня 2020 году, калі людзі паўсталі за сваё права выбіраць і з насельніцтва ператварыліся ў народ. Усе дакладнасці, аднак, толькі метафоры, якія хоць і дакладныя, але па-іншаму і пра іншае. Ужо на пачатку лета, калі пачаліся першыя перадвыбарчыя сустрэчы, у паветры з'явіўся новы гук, які лавілі мікрафоны і камеры свабоды. Сказы сталі даўжэйшыя, лягічныя, аргументацыя пераканаўчая, ацэнкі разгорнутыя, змянілася нават артыкуляцыя. Твары разгладзіліся і пасвятлелі, знікла звыклая насцярожнасць, быццам у краіну упусцілі кісларод. Да мікрафонаў свабоды станавіліся ў чаргу, было што сказаць, хацелася гаварыць, быць пачутым. Новая гісторыя нараджалася праз мову. Свабода заўсёды нараджаецца праз мову. Калі 25 чэрвеня 2020 тузін істотаў у бронекамізэльках і масках уварваліся ў кватэру журналіста і блогера свабоды Ігара Лосіка ў Баранавічах, калі пачалі ператрус на вачах жонкі і аднагадовай дачкі, а потым забралі Ігара, гэта таксама было пачаткам. Вайна супраць свабоды заўсёды пачынаецца з вайны супраць слова. За кратамі. Ігар Лосік. Ігар. Галава адрываецца ад кампутара, быццам вынырвае з марскога бяздоння, і я паказваю рукой: сядзь роўна, а то хутка за пяткі з экрана выцягваць давядзецца. У 2013 годзе Ігар Лосік прыехаў у Прагу на стыпендыю імя Вацлава Гаўла, якой узнагароджваюцца маладыя і таленавітыя журналісты краінаў усходняга партнерства Еўразвязу. 9 месяцаў ён правёў у рэдакцыі. Дакладней было б сказаць, ягонае цела правяло амаль год у рэдакцыі. Гаварыў мала і няголасна, глядзеў уважліва, ціха усміхаўся, пакуль сам ён вёў свае дыгітальныя дывізіі ў атаку, адбіваўся ад троляў, пасылаў прыцэльныя і важкія, як балістычныя ракеты, твіты. Я не ведаю, што Ігар адчуў, калі пабачыў артыкул у газеце New York Times пра пачатак расійскай вайны ў Донбасе ў 2014 годзе. Артыкул сканчаўся заклікам «Перашліце гэты твіт», і гэта было напісана пра ягоны твіт. Уначы ў Баранавічах ён сачыў за расійскім войскам, што пачало рух на Ўкраіну, і першы паведаміў пра гэта. А сярод яго падпісчыкаў была адміністрацыя прэзідэнта Ўкраіны, дыпламаты, палітыкі, журналісты. Артыкул Хрысці Фрыленд, канадыйкі ўкраінскага паходжання, якая неўзабаве стала міністрам замежных справаў Канады, быў у топе газеты New York Times. У 2020-м мы ведалі, што Ігар у небяспецы. Яркія паспяховыя прафесіяналы заўсёды пад падазрэннем у Беларусі, ад бізнесменаў і медыкаў да мастакоў і праграмістаў, бо немагчыма быць паспяховым прафесіяналам без свабоды. А калі ён яшчэ і працуе на радыё з такой назвай. У весну 2020-го я зноў запрасіў Ігара ў Прагу на некалькі самых небяспечных месяцаў, прынамсі хоць бы да выбараў. Ягоная праца ў сацыяльных сетках была надзвычай плённая і каштоўная. Сотні тысяч падпісчыкаў чыталі яго навіны, дасціпныя каментары ў суполках Facebook і на іншых платформах. Ігар не хацеў пакідаць Беларусь. Малое дзіця, трэба дапамагаць жонцы, дома ўсё уладкавана. Пасля некалькіх размоваў быццам пагадзіўся. Мы зарэзервавалі яму кватэру, я паслаў яму адрас, каб паглядзелі з жонкай на карце Google, дзе будуць жыць у Празе, але трэба было памяняць пашпарт, зрабіць прышчепку, потым яшчэ нешта. Яго трымалі спачатку ў турме Жодзіна без абвінавачання ў перапоўненых камерах, спрабуючы зламаць псіхалагічна. Ён двойчы абвяшчаў галадоўку, адмаўляўся ад ежы больш, чым на 40 дзён. Здолеў завастрыць засцёжку і на допыце ўзрэзаў руку. Яго ўратавалі. Ігара судзілі разам з самымі вядомымі праціўнікамі рэжыму Міколам Статкевічам і Сергеем Ціхановскім, як адну групу, у якую ўключылі яшчэ 3 блогераў. Ігар у абвінаваўчых дакументах і судовым выроку амаль не згадваўся, але ягоная роля была ацэнена
другім паводле велічыні прысудам. 15 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжыму. Прысуд Ігару – найдаўжэйшы тэрмін зняволення журналісту ў гісторыі Беларусі на той час і ў гісторыі ўсяго радыё «Свабода» за ўсе часы. Пасляслоўе. Мы дачакаліся Ігара ў 2025 годзе. Пасля няспынных шматгадовых намаганняў палітыкаў у Еўропе і Амерыцы, дзякуючы ініцыятыве адміністрацыі амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа разам з групай іншых вязняў, Ігар быў вывезены ў Літву. Без рэчаў, без дакументаў, але на свабоду. За кратамі. Андрэй Кузнечык. Калі я пісаў гэтыя радкі, яшчэ двое маіх калег пісалі лісты са зваротным адрасам турма. Вэб-рэдактара Андрэя Кузнечыка арыштавалі 25 лістапада 2021 году. Група налётчыкаў у пагонах захапіла доступ да тэлеграм-каналу, які Андрэй рэдагаваў, і размясціла радасны каментар і пагрозы падпісчыкам. Радасць іх была нядоўгай. Праз чвэрць гадзіны мы заблакавалі ім доступ. Істоты ў масках забралі з дому ўсе грошы, тэхніку. Спачатку Андрэя судзілі на 10 сутак за непадпарадкаванне, потым зноў за дрэнныя паводзіны. Затым абвесцілі галоўнае – радыё «Свабода» экстрэмісцкае фармаванне. І цяпер супраца з ім злачынства, якое для Андрэя ацанілі на 6 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжыму. За дзень да арышту Андрэй паслаў ліст сябру, дзе тлумачыў, чаму не хоча з'язджаць з Беларусі. Ён пісаў пра ўласны выбар, бо гэта быў менавіта выбар. Я з 13 гадоў жыву беларушчынай, паступіў на філфак дзеля яе, жыў і працаваў з арыентацыяй на яе. Цяпер мне за 40, але рэч не ў тым, што позна пачынаць з нуля, рэч у тым, што я не хачу збочваць сцежкі працы на карысць беларушчыны. У цяперашніх умовах мне здаецца меншай пакутай адбыць у вязніцы прыдуманы тэрмін, чым развітацца з радзімай на няпэўны аж да скону час. Хоць тут я магу фатальна памыляцца ў тым, наколькі далёка могуць зайсці рэпрэсіі. Я лічу, што дзеці, узгадаваўшыся ў небеларускім асяроддзі, стануць носьбітамі каштоўнасцяў гэтага асяроддзя, а Беларусь – адзінае месца на зямлі, дзе гэтае асяроддзе мы маем, можам ствараць і разлічваць на яго. Жонка Андрэя, Алеся, засталася адна даглядаць 2гадовую дачку і 8гадовага сына. Сябры стараліся рабіць усё, каб яны не былі адны. Але цану, якую сям'я Андрэя заплаціла за ягоную працу, ведаюць толькі яны самі. Лісты Андрэя з турмы – гатовая кніга, і не толькі прозы, але і паэзіі, якую ён пісаў для дзетак. Неяк я па небе ехаў, праплывалі міма стрэхі, і вяскоўцы-землякі гаманілі каля весніц. Бачыш, чый унук уверсе, вось табе і гарадскі. Пада мной быў злітак лета, сена цэлая планета, і ўяўляў я, што той воз павязе праз захапленне, праз адкрыцці і натхненне у мой далёкі, дзіўны лёс. Чытаю гэты верш, бо хачу, каб голас стрыманага, негаваркога, сціплага рэдактара пачулі. Андрэй – эталён асабістай моцы, аптымізму, стойкасці, узор таго, як бяспраўны вязень можа дапамагаць людзям па гэты бок кратаў. Постскрыптум. Мы дачакаліся Андрэя ў 2025 годзе. Пасля няспынных шматгадовых намаганняў палітыкаў у Еўропе і Амерыцы, дзякуючы ініцыятыве адміністрацыі амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа, разам з групай іншых вязняў Андрэй быў вывезены ў Літву. Без рэчаў, без дакументаў, але на свабоду. За кратамі. Олег Груздзіловіч. Я напісаў гэты раздзел у ліпені 22-го і перарабляў у канцы верасня, бо Олег нечакана пасля намаганняў прэзідэнта радыё і міжнароднай супольнасці трапіў на волю. На першай сустрэчы з рэдакцыяй я задаў яму пытанне, што значыць быць журналістам свабоды ў турме. Олег згадаў, як у калоне грамадзянін-начальнік, пабачыўшы ягоныя дакументы,
Аж закалаціўся і выгукнуў: «Журналіст радыё Свабода, адкажаш за ўсё». Ён не ведаў, што Олег рэцыдывіст і адказвае за ўсё ўжо даўно. 15 сутак у турме ў Баранавічах у лістападзе 2020 году, 10 на Крэсціна у ліпені 21 і апошні раз 23 снежня. Турма на Валатарскага, перавод у Магілёў, суд, 1,5 года калоніі. У 2010 годзе яго затрымалі падчас рэпартажу пра маўклівыя пратэсты і кінулі ў аўтазак да іншых вязняў. Але відэакамеру не забралі. І Олег стаў здымаць арыштаваных, іхныя гісторыі, потым праз вакенца зняў канваіраў у кабіне. Пасля публікацыі на нашым сайце гэтыя кадры падхапілі іншыя медыа, і расійскае тэлебачанне, здаецца, НТВ, паказала і пракаментавала іх як першы ў гісторыі рэпартаж з аўтазака, зняты затрыманым. Я ведаў Олега яшчэ да ягонага прыхода на свабоду ў 95 годзе. Мы разам працавалі ў доме друку, гулялі ў футбол. Олег быў адным з найлепшых форвардаў сярод журналістаў. У 1991 годзе ён працаваў адказным сакратаром самай масавай газеты Беларусі «Знамя юнасці» і ўзначаліў супраціў камуністычнаму путчу ў рэдакцыі. Ён быў з Берасці, як і я. Нашы бацькі ведалі адны адных, і мая маці заўсёды ў мяне пыталася пра Олега. У прафесійным асяродку да Олега ставіліся з нязменнай сімпатыяй і павагай. Пасля арышту пра яго шмат пісалі, згадвалі яго выдатную дакументальную кнігу пра тэракт у менскім метро, цытавалі натхняльныя допісы з турмы і калоніі. Ён пісаў штодня. Жонка атрымала 143 лісты з малюнкамі. У калоніі ў яго заставалася яшчэ 150 чыстых капертаў з маркамі. Хапіла б не на адзін эпісталярны раман. Калі яго арыштавалі ў снежні 21-га, ён аказаўся не толькі найстарэйшым журналістам свабоды за кратамі, а найстарэйшым з усіх зняволеных беларускіх журналістаў. Двойчы перанёс ковід, затым двойчы з перапынкам на дзень перажыў штрафны ізалятар у калоніі. А калі выйшаў на волю, выглядаючы як вязень канцлягеру, ці не першае, што паведаміў, што пасля ШИЗа падцягваўся на перакладзіне толькі 3 разы, а цяпер ужо 9. Постскрыптум. На волі Олег напісаў 2 кнігі пра свой досвед зняволення: «Мае турэмныя муры» і «Прыгоды дзядзі Віці на Валадарцы». Пятніца, 15 ліпеня 22 году. Апошні дзень тыдня пачаўся як заўсёды, а 8 раніцы з рэдактарамі абмеркавалі план дня. Галасы гучалі з Вільні, Варшавы, Прагі. У нас больш няма нікога ў Беларусі, дзе праца на свабоду абвешчаная крымінальным злачынствам. На ранішняй нарадзе кожны падаў свае пляны, ідэі, удакладнілі расклад на выходныя. Усё толькі па справе, сістэмна, сцісла. Нарады вядзе выканаўчы рэдактар, і я стараюся ніводнай не прапусціць. Хоць калі розніца ў часе з Менскам была 2 гадзіны, мусіў удзельнічаць о 7 раніцы. А дырэктарскі дзень у Празе часам заканчваецца з завяршэннем працоўнага дня ў Вашынгтоне. Абмеркаванні кароткія, тон зычлівы, інтанацыя рабочая, рашэнні прымаюцца адразу. Я атрымліваю асалоду ад такога дзелавога стылю, бо на працягу тыдня больш такога магу і не сустрэць, хоць нарада ў кампаніі будзе вышэй за галаву. У канцы выканаўчы рэдактар заўсёды дае мне слова, і сёння я гаварыў пра скандал з твітам. Напярэдадні нехта на радыё паслаў твіт пра вайну ва ўкраіне, які палічылі абразлівым, і твіт прыбралі. Галоўная рэдактарка пісала ва вечаровым мэйле пра здарэнне і патрабавала пільнавацца прафесійнага кодэксу. Нічога канкрэтнага з допісу не ўведаеш. Ніхто паслаў, ніхто скардзіўся, ніякая гэта рэдакцыя, нішто там было крыўднага, нічаму гэта неправільна. Такая культура звышасцярожнай камунікацыі выкліканая не столькі практыкай сацыяльных сетак, дзе кожны чих можа быць апублікаваны, колькі тэорыяй, магчымымі судовымі пазовамі. Напярэдадні на двары радыё рабілі летняе свята для супрацоўнікаў і сем'яў. З музыкай, закускамі працаваў бар. Аддзел кадраў разаслаў папярэджанне, што час, праведзены на свяце, не будзе лічыцца рабочым,
што піва і віно будуць прадаваць толькі 2 гадзіны, і выпіць можна не больш за 2 келіхі, і нельга зусім, калі хто працуе вечаровую змену ці наступнай раніцаю. І таксама нельга, калі вы збіраецеся ехаць дадому на аўтамабілі. Няясна, чаму адсутнічала забарона калупацца ў носе. Это не проста іронія. Зашмат менеджменту азначае дрэнны менеджмент. Не мінула пасля нашай ранішняй нарады 10 хвілінаў, яшчэ афіцыйна не пачаўся працоўны дзень, як прыйшоў запыт ад майго непасрэднага начальства тэрмінова адказаць на пытанні прэзідэнта радыё наконт нашай працы з крыніцамі. У Баранавічах асудзілі на 2,5 гады зняволення мясцовага журналіста, якога абвінавацілі ў адсыланні на радыё «Свабода» фотаздымкаў вайсковай тэхнікі з Расіі, якая з тэрыторыі Беларусі вяла вайну супраць Украіны. Хто вінаваты ў ягоным арышце? Хто не абараніў крыніцу? Мы? Не выкрутка. Я ўжо сутыкаўся аднойчы 10 гадоў таму з пытаннем пра крыніцы і іх абарону і добра запомніў свае пошукі адказу. Выбар перада мной стаяў цікавы. Калі паслухаюся парады юрыста радыё, трэба звальняцца. Калі не паслухаюся, таксама давядзецца звольніцца. Прычым тое не будзе мець аніякага значэння для 3 зацікаўленых бакоў. Бакі ў замкнёным трохкутніку, у якім я апынуўся, былі наступныя: КДБ, Бюро свабоды ў Менску і мая крыніца. Летам 2012 году я прыляцеў у Менск і наступнай раніцай, калі збіраўся на працу ў бюро, пабачыў у сваім тэлефоне мэйл ад слухача «Свабоды». На менскім метрапалітэне здарыўся акт сабатажу. Нехта пасек кабелі высокага напружання, працуюць службы надзвычайнага рэагавання, прыпынены рух цягнікоў. Чытач пісаў, што лічыць здарэнне грамадска значнай навіной і таму паведамляе «Свабодзе», якая шмат займалася тэмай метро. Допіс быў па-беларуску, адрасаваны мне асабіста, дасланы з пошты Gmail, падпісаны. Дадавалася прафесія інжынер. Імя мне нічога не казала. Мы ўвесь час звяртаемся да аўдыторыі па дапамогу, падказкі, і нічога незвычайнага ў самім факце допісу не было. Незвычайны быў кантэкст. Год перад тым 15 чалавек загінулі ў менскім метро ад выбуху бомбы. 2 падазраваных хутка асудзілі як тэрарыстаў на смяротнае пакаранне. Наш калега Олег Грузіловіч, які не прапусціў ні дня суду, ніводнага меркавання экспертаў і сведак, правёў уласнае расследаванне, якое мы выдалі кнігай «Хто ўзарваў менскае метро». Генеральная пракуратура вынесла з нагоды публікацыі афіцыйнае папярэджанне, у якім абвінаваціла «Свабоду» у падрыванні даверу да сістэмы правасуддзя ў Беларусі. Метро было ранай, якая не загаілася. Я пераслаў мэйл слухача рэдактарам і папрасіў знайсці другую крыніцу, як патрабуюць правілы журналістыкі. Неўзабаве крыніца знайшлася. Сусед аднаго з нашых рэпартэраў займаў начальніцкую пасаду ў метро і неафіцыйна пацвердзіў, што так, кабель быў пасечаны, рух спынялі. Мы звярнуліся і па афіцыйны каментар. Адказу, як заўсёды, не атрымалі і апублікавалі кароткую нататку пра здарэнне. У тэксце цытаваўся допіс нашага чытача, але без імя аўтара. Нататку перадрукавалі іншыя медыі, каціліся іншыя навіны, нарады, сустрэчы, і мы ўжо забыліся пра метро, як у другой палове дня зазваніў тэлефон. Загадчыка бюро выклікалі ў КДБ. Тэрмінова, без тлумачэння прычынаў. Ён адмовіўся. Тады мы зараз прыйдзем да вас, і вам гэта моцна не спадабаецца. Загадчык сказаў праз 2 гадзіны ў канцы дня. У яго было правіла не саступаць, ні на што не пагаджацца адразу, не гаварыць лішняга. Мы перабралі магчымыя прычыны. Нашу карэспандэнтку напярэдадні груба затрымалі на мяжы з Украінай, куды яна паехала зрабіць рэпартаж пра арыштаваных актывістак з руху «Фемен». Пасля акцыі пратэсту ў Менску іх схапілі, каго пагалілі, каму пафарбавалі валасы і выкінулі ў поле.
Радыё выступіла з пратэстам супраць затрымання акрэдытаванай журналісткі. Можа, гэта? Мы ўзгадалі іншыя магчымыя нагоды, абмеркавалі пазіцыі, як адбівацца, але пра метро не думалі. Загадчык бюро адправіўся ў КДБ. Хутка я і сам спусціўся ў метро ехаць на прэзентацыю сваёй новай кнігі, якая выйшла ў незалежным выдавецтве. Мабільны тэлефон зазваніў у падземным пераходзе. «Я звоню з КДБ, з кабінету товариша полковника», — сказав загадчик бюро. «Товариш полковник хоче ведаць імя чалавека, які даслаў нам допіс пра выпадак у метро. Мы маем гэтае імя?» Голас гучаў роўна. Это была не першая ягоная сутычка з сілавікамі, але я чуў напружанасць. Палковнік, аказваецца, патлумачыў, што калі ён не атрымае імя, дык з іншымі сваімі таварышамі прыйдзе ў бюро, яны канфіскуюць усе кампутары і знойдуць яго самі. Тое было не пустая пагроза. У шмат якіх недзяржаўных арганізацыяў падчас такіх рэйдаў канфіскавалі ўсё абсталяванне разам з кампутарамі, атрыманымі ў лізінг ад амбасады США. Іх ніхто не вярнуў. Імя інжынера не згадывалася на нашым сайце, але яго мог ведаць Белтэлекам, які кантраляваў увесь электронны трафік у краіне. КДБ регулярна публікаваў перапіску апазіцыі, падслуханыя размовы, узломваў сацыяльныя сеткі і мог знайсці імя і без нашага ўдзелу, толькі гэта запатрабавала б больш часу і рэсурсаў. Я уявіў свайго калегу ў кабінеце КДБ і даў адказ, які ён мог дастаткова пераканаўча паўтарыць. Я не памятаю імя, не ўпэўнены нават, ці быў мэйл падпісаны, трэба праверыць, але ў метро і дабяруся да кампутара толькі заўтра. Сувязь зараз можа перарвацца. Я пачуў, як ён паўтарыў мой адказ і адключыў тэлефон. Праз пару гадзін мы сустрэліся. КДБ выставіў ультыматум: альбо о 9 раніцы мы называем імя, альбо пачнецца ператрус у бюро. Я патэлефанаваў нашаму юрысту ў Вашынгтон, дзе яшчэ быў працоўны дзень. Ён дэталёва ўсё распытаў, паабяцаў параіцца з начальствам і перазваніць. Выбар быў просты. Альбо мы выдаём імя крыніцы, альбо страчваем бюро. Уся наша наладжаная праца, умовы для журналістаў будуць знішчаныя. Мы не зможам выконваць сваёй місіі. Пасля некалькіх размоваў з Прагай і Вашынгтонаў, пытанняў і дакладненняў, юрыст пазваніў, каб паведаміць рашэнне. Аўтар падпісаў свой мэйл. Мы не абяцалі ананімнасці, і КДБ ўсё адно можа яго знайсці праз Белтэлекам ці разграміўшы наша бюро і захапіўшы кампутары. І яшчэ адна акалічнасць. Сабатаж у метро – справа грамадскай бяспекі. Паліцыя ва ўсім свеце дапытвае людзей, якія паведамляюць пра злачынствы. Бо часам гэта робяць самі злачынцы, часам ад сведкі можна ўведаць дадатковыя дэталі, акалічнасці, імя давядзецца назваць. Мяне прыдушыла, як над магільным каменем. Дарагая паўза. Я шмат гадоў займаўся гісторыяй савецкага таталітарызму, напісаў кнігі на гэтую тэму, быў сябрам камісіі Верхоўнага Савету Беларусі ў справах рэпрэсіяў. КДБ для мяне быў не проста сілавой структурай на 3 літары. Это быў рак, пухліна горшая за турму. Наш слухач давярае свабодзе. Паведаміў грамадска значную навіну. Інфармацыя была праўдзівая. Так, ён падпісаўся і не прасіў ананімнасці. Але і мы не пыталіся, ці можна на яго спасылацца. Хоць, правда, звычайна пра гэта і не пытаюцца ў аўтараў допісаў на радыё ці ў газету. Паслаў, рэдакцыя выкарыстала. Так, паводле змоўчвання працуе сувязь з аўдыторыяй. Але любая шэрая зона мае свае 50 адценняў. Пасля пагрозаў з КДБ ніякіх адценняў не засталося. Выдаць імя азначала здрадзіць слухачу. Таксама гэта было б здрадай прафесіі. Журналісты не выдаюць сваіх крыніцаў, уся амерыканская журналістыка пабудаваная на гэтым базавым прынцыпе. Але тады мы страцім бюро, згубім магчымасць увогуле працаваць. Выйсця не заставалася.
Мне трэба будзе пайсці ў адстаўку ў любым выпадку. І калі назавем імя, і калі я не выканаю рашэнне кіраўніцтва, і мы страцім бюро. За вакном было цёмна, гадзіннік паказваў 10:30. Я любіў сваю працу, даражыў калегамі, паважаў сваё кіраўніцтва, хацеў яшчэ шмат чаго зрабіць для Беларусі, для нашай аўдыторыі. Якая мая віна? Віны не было, але была адказнасць дырэктара. І тут у маю затлумленую галаву прыйшла думка: а што, калі наша крыніца, інжынер, сам пагодзіцца назвацца? Чым больш думаў, тым больш слушным гэта выглядала. Інжынер пацвердзіць, што шчыра клапаціўся пра грамадскі інтарэс. Бюро не будзе разгромлена, і мне не давядзецца выдаваць КДБ імя крыніцы. Заставалася маленькая праблема. Інжынера трэба знайсці, а набліжалася поўнач. У мяне быў адрас ягонай электроннай пошты. Раней я не хацеў нічога пісаць з меркаванняў бяспекі, але гэта ўжо не мела значэння. Я папрасіў аўтара тэрмінова са мной звязацца ў любы час, аднак нармальныя людзі не правяраюць пошту апоўначы. Я пачаў хутка тэлефанаваць розным актывістам, раптам хто ведае такога інжынера, беларускамоўнага чалавека з метрапалітэну, слухача свабоды. Прозвішча было распаўсюджанае, ніхто не ведаў. Апоўначы я спыніўся. Заснуў на некалькі гадзінаў, усхапіўся перад 5:00 і вырашыў звярнуцца ў службу тэлефоннай даведкі. На сувязі была адна аператарка, я назваў імя і прозвішча, яна спытала адрас. Абанентаў з такім прозвішчам была цэлая старонка. Даведка была платная, так рана ніхто не тэлефанаваў, і я угаварыў аператарку даць мне першае імя са спісу. Імгненна набраў нумар. Чалавек аказаўся не той і вельмі незадаволены, што яго пабудзілі. Перазваніў аператарцы, атрымаў другое імя. Падняла нейкая бабка, падазрона пыталася маё імя. Яшчэ праз пару званкоў жаночы голас адказаў, што не, чалавека, якога я шукаю, няма. Ён там болей не жыве. Я сказаў, што пільная справа, звязаная з працай, тэрмінова трэба, і затаіў дыханне. Праз хвіліну я набіраў мабільны нумар майго інжынера. Мы сустрэліся о 7:00 раніцы на далёкай станцыі. Ён ехаў на працу ў першую змену. Это быў чалавек сярэдняга ўзросту, ціхі, трохі здзіўлены нашай сустрэчай. Сайту «Свабоды» учора ён не чытаў, электронную пошту не правяраў. Я спытаўся, ці не пагодзіцца ён даць інтэрв'ю для радыё і назваць сябе, і патлумачыў, што яго, верагодна, будзе шукаць КДБ, бо мы апублікавалі ягоную інфармацыю, хоць і без подпісу. Адкрыта назвацца — найлепшая абарона. Ён зрабіў тое, што зрабіў, бо лічыць, што грамадства мусіць ведаць пра такія здарэнні. Ён не тэрарыст, не мае асабістай выгады, не было намеру пасеяць паніку, нармальныя грамадзянскія паводзіны. Ён пагадзіўся, і мы запісалі аўдыёінтэрв'ю. Я падзякаваў і на развітанне даў параду. Калі да яго прыйдуць, казаць усё, як было. Як ён даслаў мэйл, як я пазваніў раніцай, як мы сустрэліся і запісалі інтэрв'ю. Нічога не прыдумляйце. Следчыя больш спрактыкаваныя і зловяць на супярэчнасцях і замаўчваннях. Кажыце праўду. Так потым і сталася. Інжынера дапыталі, пераканалі ўсё ў тым, што не хлусіць, паўшчувалі за непатрыятычныя паводзіны і адчапіліся. Мы паціснулі рукі, і я паспяшаўся ў бюро здымаць тэкст. Ён быў апублікаваны а палове 9:00. На пачатку 10:00 зазваніў тэлефон у кабінеце загадчыка бюро. Таварыш палкоўнік чакаў імя. Загадчык спытаўся, ці ў КДБ ўжо чыталі навіны на нашым сайце і параіў зірнуць. Павісла доўгая паўза. Потым пачуўся нейкі гук і ляскат з размаху кінутай слухаўкі. Это была найлепшая паўза ў маім прафесійным жыцці. Постскрыптум. У гэтай гісторыі застаўся не столькі працяг, колькі 2 пытанні і 1 выснова. Пытанні пра варыянты. А што, калі б я не знайшоў тады ўначы інжынера? А што, калі б знайшоў, а ён не пагадзіўся б назваць сваё імя публічна? Адказваць можна доўга, але выснова адна. Трэба дзейнічаць.
Гэта адзінае, што можна рабіць, калі загнаны ў кут і няма выйсця. Можа пашанцаваць. Пятніца, 15 ліпеня 22. Турэмны тэрмін чытачоў за сувязь са свабодай скалануў радыё. Я хацеў бы так сказаць, але так не было. І быць не магло, калі ва ўкраіне ідзе вайна, калі новы дом шукаюць афганскія журналісты, калі Расія капіюе вынаходства беларускага дыктатара. Ужо 2 гады запар міжнародная арганізацыя «Рэпартэры без межаў» вызначала Беларусь як самую небяспечную краіну для журналістаў у Европе. 3 нашых калег былі ў турме. Рашэнне спыніць працу ў Беларусі прэзідэнт радыё прыняў у снежні 21-го. Усе, хто выехаў, працягвалі працаваць за межа. Хто вырашыў застацца, працаваць для свабоды больш не маглі. Это быў іх выбар. Адценні шэрага скончыліся. У лістападзе радыё было абвешчана экстрэмісцкім, праца стала крымінальнай, амерыканскія законы не дазвалялі мець супрацоўнікаў у краіне ў такіх умовах. Небяспека пагражала не толькі журналістам. Мы заклікалі падпісвацца на наш тэлеграм-канал, дасылаць фота, удзельнічаць у дыскусіях свабоды, і стала нарастаць пагроза для аўдыторыі. Настаўніца гісторыі з Новаполацку, прафсаюзны лідар, студэнт, іх захопліваюць, арыштоўваюць, штрафуюць за тое, што яны чытачы свабоды. Гестапа пад назвай «Губазік» дэманстравала відэо з пакаяннем паспяховага 35-гадовага бізнесоўца, менеджера замежнай аўтакампаніі, які прызнаваўся, што ён гей, быў падпісаны на тэлеграм-канал «Свабоды» і не раіць нікому так рабіць. Турма за допіс на свабоду была новай ступенню рэпрэсіяў. І ў чацвер я паведаміў пра гэты прысуд нашаму аддзелу вонкавых камунікацыяў, які робіць прэс-рэлізы, рыхтуе заявы ад імя радыё, працуе з праваабарончымі арганізацыямі. Прэзідэнт радыё таксама прачытаў паведамленне і а 6 ранку ў пятніцу запатрабаваў зрабіць аналіз таго, што адбылося. Ці сапраўды той чалавек нешта нам прыслаў, на якой платформе? Гэта быў наш сталы аўтар, ці зрабіла служба ўсё магчымае, каб абараніць крыніцу? Калі так, якім чынам улады ўведалі пра яе сувязь з намі, ці патрэбныя змены ў працоўных пратаколах службы? Мы сели пісаць адказы. Так, чытач прыслаў на наш тэлеграм-канал фота расійскіх баявых самалётаў на ўзлёце. Не, гэта не наш сталы аўтар, гэта UGC, кантэнт, створаны карыстальнікамі, як грувастка называецца ўсё, што прысылаюць чытачы і гледачы. Аўтары не пакідаюць імя, выкарыстоўваюць мянушкі. Мы не ведалі ягонага прозвішча да суду. Мы атрымлівалі падобныя звесткі, падпісаныя рознымі мянушкамі. Трэцяе пытанне пра абарону крыніцы было самае важнае. Але тая крыніца не была нашай крыніцай. Мы не выкарысталі ягоных фота. Кацінка самалёта ў небе як такая не навіна. Яна не мела інфармацыйнай вагі, не было візуальнага кантэксту. Спраўдзіць яе было немагчыма, яна мала што дадавала да тэмы. Нашы рэдакцыйныя стандарты не дазвалялі рабіць публікацыі, не было з чаго. Інфармацыя так і засталася ў раздзеле каментароў у стужцы тэлеграм-каналу, дзе аўтар іх размясціў і дзе яе мог бачыць той, хто хацеў. Гэтае самае фота, дарэчы, ён паслаў іншым медыям. А вось пра тое, як улады даведаліся пра сувязь са свабодай, мы маглі здагадацца. Хутчэй за ўсё, аўтара затрымалі з іншай прычыны, праверылі яго тэлефон і кампутар, і там знайшлі падпіску на свабоду і дасланыя матэрыялы. Магчыма, раскрылі ягоны псеўданім. Экстрэмісцкі канал быў дастатковай падставай для перадачы справы ў суд і паказальнага турэмнага зняволення. Я даслаў адказ о палове 10. Больш да гэтай тэмы ў той дзень не вярталіся, хоць самы апошні з больш як 100 мэйлаў, якія я атрымаю ў пятніцу, будзе таксама ад прэзідэнта. Наш чытач з Баранавічаў меўся стаць нашым ананімным аўтарам, а зрабіўся героем публікацыі прадметам увагі прэзідэнта радыё, клопатам міжнароднай праваабарончай супольнасці. Ён прызнаны палітычным вязнем. Пасля снежня 2021 году, калі радыё абвясцілі экстрэмісцкім фармаваннем,
усе нашы чытачы сталі палітычнымі. Зрэшты, так было заўсёды. Маё начальство. Вячка Станкевич. Я перажыў 17 зменаў прэзідэнцкай улады на радыё і толькі адну дырэктарскую. Але не толькі дзеля гэтага важнейшым з усіх начальнікаў для мяне быў і застаецца 6-ы дырэктар беларускай службы радыёсвабода Вячка Станкевич. Менавіта Вячка запрасіў мяне на працу ў Мюнхен у красавіку 1993 і перадаў дырэктарства ў беларускай службе ў кастрычніку 1998 году. Я быў фрылансерам свабоды з 1990-го, пару разоў на тыдзень дыктоўваў праз тэлефон свае матэрыялы ў рэдакцыю, супрацоўнічаў з іншымі заходнімі і ўсходнімі медыямі. У 92-м мяне паклікалі на працу ў Лондан на BBC, прыслалі кантракт. Калі Вячка ўведаў, папрасіў не спяшацца і прапанаваў працу ў Мюнхене. У Лондане не было беларускай рэдакцыі, і я выправіўся ў Мюнхен. Вячка, ён жа Уолта, вырас у Амерыцы, але паходзіў з беларуска-чэшскай сям'і. Ягоны бацька быў вядомы лінгвіст, аўтар арыгінальнага слоўніка, дзеяч беларускага палітычнага жыцця ў міжваенны перыяд. Інжынер паводле адукацыі, выдатны арганізатар, заўсёды з усмешкай на твары, часта з нейкай мелодыяй на вуснах. Вячка выпраменьваў святло і аптымізм. Для яго не было невырашальных праблемаў, і ён меў высокі парог здаровага сэнсу і яшчэ вышэйшы аўтарытэт. Як я цяпер разумею, Вячку было зусім няпроста з 2 дзясяткамі новых карэспандэнтаў у Беларусе. І нават не праз арганізацыйныя ці фінансавыя акалічнасці. Гэтаму ён даваў рады з эфектыўнасцю амерыканскага інжынера, а праз нашу савецкую, хоць і антысавецкую ментальнасць, звычкі, норавы. Ды і журналістыка наша была даволі спецыфічная. Не столькі рэпартажы, колькі каментары, процьма эпітэтаў, яканне, пыха. Такая была і наша аўдыторыя, яна такое чакала і любіла, і трэба прызнаць, гэты стыль тады даваў плён. Не лягчэй было і са штатнымі супрацоўнікамі рэдакцыі. Радыё месцілася ў ціхім кутку Мюнхена на ўскрайку вялізнага парку, Дрэнгліша Гартен, каля піўной рэстарацыі, дзе збіраліся сотні аматараў узняць мас, цяжкі літровы куфаль. Аднак справа была не ў алкагалізме. У рэдакцыі працавалі савецкія эмігранты, як тады казалі паводле габрэйскай лініі, польскія беларусы з Беласточыны, дзеці паваеннай эміграцыі з Нямеччыны і Амерыкі. Я быў першым на радыё штатным супрацоўнікам з пашпартам краіны вяшчання, на якім быў яшчэ герб СССР, не паспеў памяняць на новы з пагоняй. Таксама я быў першым у штаце прафесійным журналістам з досведам галоснасці. На час прыезду ў Мюнхен у мяне ўжо быў 10-гадовы газетны стаж. Я друкаваўся ў цэнтральным савецкім і мясцовым антысавецкім друку, быў аўтарам тузінаў дакументальных фільмаў, сябрам камітэту ў дзяржаўных прэміях Рэспублікі Беларусь, сакратаром журналісцкай секцыі. Апошняя пасада перад радыё — галоўны рэдактар самага вялікага ў краіне выдавецтва. Што выклікала падазрэнне. Неўзабаве я ўведаў, што я агент КДБ, што мая беларуская мова занадта савецкая, а ангельская занадта брытанская, што я не журналіст, а самазванец. Но было зразумела, канкурэнцыя не толькі натхняе, але і палохае. Я сапраўды не вучыўся на журналіста, проста вельмі хацелася. Яшчэ ў Ін'язе схадзіў у бібліятэку, знайшоў падручнікі журфаку, заканспектаваў, хоць і мала што зразумеў. Узорам журналістыкі для мяне быў Хемінгуэй, які ў сваіх інтэрв'ю не раз дзяліўся практычнымі парадамі з падручніка стылю газеты «Зорка Канзасу». Некаторыя з іх спрацоўвалі і ў беларускай звяздзе. У канцы 1980-х мяне абралі намеснікам старшыні Менскай гарадской арганізацыі Саюзу журналістаў. Тады ж рэдакцыі паўтузіну газет і часопісаў вылучылі маю кандыдатуру ў дэпутаты парламенту. Іншымі словамі, калегі ў Менску мяне ведалі. Ведалі і ўлады, якія не зарэгістравалі на выбары.
але ў Мюнхене трэба было знаёміцца ад пачатку. Вячка пра звады і канспіралагічныя тэорыі звычайна казаў пустое і пераходзіў на практычныя тэмы, а клопатаў яму хапала. Апроч складання штодзённай праграмы, працы з нямецкай і амерыканскай бюракратыяй, трэба было шукаць і вучыць новых карэспандэнтаў, арганізоўваць дастаўку матэрыялаў, перадачу нямецкіх марак у Беларусь. Ён ездзіў на сустрэчы з журналістамі ў суседнія краіны, запрашаў дадому, падтрымліваў сувязь з дыяспарай, арганізоўваў беларускае жыццё ў Мюнхене. Можна сказаць, што першая кніга, дзе расказваецца пра беларускую службу Радыё Свабода, мае на вокладцы імя Станкевіч. Але не Вячкі, а Джаэн, ягонай жонкі, якая напісала ўспамін пра гэты перыяд іхнага жыцця ў Еўропе. Кніга мае загаловак «Еўрапейскія прыгоды падчас падзення камунізму». Станкевічы падарожнічалі па ўсёй Еўропе ў сваім доме на колах, вялікім караване. Я напісаў прадмову, у якой раю чытачам прышпіліць рамяні, бо зараз будзе заносіць на паваротах. Менавіта дзякуючы Вячку, у 1993 годзе мяне занесла на свабоду, а праз 5 гадоў у дырэктарскі кабінет. У кастрычніку 2018 я паслаў свайму першаму і апошняму дырэктару мэйл. Дарагі Вячка, віншую з 20 гадамі на свабодзе. 30 верасня 1998 ты спыніў працаваць і зажыў разам з Джаэн вольна і шчасліва. Твая праца на карысць Беларусі ніколі не спынялася, як і твайго бацькі, як і ўсіх, каго ты падтрымаў і каму давяраў. Сёння 20 год, як я дырэктарствую на свабодзе. Дзякуй за ўсё. І за гэтую кнігу таксама. Кожны падымаецца на вяршыню сам, але ніхто не падымаецца ў адзіночку. Постскрыптум. Вячка і Джаэн Станкевічы памерлі ў 2025 годзе ў Амерыцы. Вячку было 92 гады. Мюнхенскі фэст. Пасля Менску кожны заходні горад падаецца святам. Мюнхен быў горадам-фэстам не толькі дзеля знакамітага піўнога свята, якое праходзіць у кастрычніку. Вабілі ваколіцы сказачнымі замкамі і барочнымі цэрквамі, карцела дакрануцца да снежных шапак Альпаў, клікалі ў дарогу аўтабаны. Каву, якую ў Мюнхене з раніцы захацеў выпіць у Вене, піў там па абедзе. На вячэру ў Парыж можна было паспець, калі выехаць адразу пасля сняданку. Да Венецыі было 6 гадзінаў. У 1992 годзе я ўжо некалькі месяцаў жыў у Мюнхене. Мяне запрасілі былі ў даследны інстытут пры радыё, які займаўся вывучэннем постсавецкай трансфармацыі і меў вялікі аўтарытэт у палітыкаў, дыпламатаў і даследчыкаў у Еўропе і Амерыцы. Я удзельнічаў у працы інстытута, публікаваў артыкулы і заходзіў, канешне, у беларускую службу, запісваў перадачы, браў удзел у круглых сталах. Здаецца, усё было знаёма, калі ў 93 годзе зноў падняўся на другі паверх і заняў месца штатнага супрацоўніка. Але адна рэч была навіною – гэта занятасць, аб'ём працы. Рэдакцыя мела 50 хвілінаў этэру ў запісе ад 5 да 6 вечара, якія пазней паўтараліся, плюс выпуск навінаў 10 хвілінаў жыўцом. Інтэрнэту тады не было, гэта была адзіная платформа, і ўсім 10 супрацоўнікам проста не хапала працы. Я рабіў дзённае заданне за гадзіну. Некаторыя навучыліся напружана працаваць упрытык да этэру. Была, вядома, розная праца, некаторыя функцыі займалі ўвесь дзень. Тэхніка была аналігавая. Калі параўнаць сённяшнюю журналістыку з умовамі 30гадовай даўніны, дык розніца ў прадукцыйнасці як паміж аратым з сахой і фермерам на трактары John Deere, а ў інтэнсіўнасці наадварот. У Мюнхене я пазнаёміўся з 5-м дырэктарам беларускай службы Юркам Сянькоўскім. Это быў зацяты беларус, які сабраў вялізную бібліятэку беларускіх выданняў замежжа, якую пазней першы карэспандэнт «Свабоды» ў Беларусі Алесь Ліпай грузавіком перавёз у Менск. Юрка быў жанаты з немкай,
Ні яна, ні дзеці па-беларуску не гаварылі, і ён прыходзіў у рэдакцыю, каб пачуць родную мову. Калі праз пару год ён трапіў у шпіталь, я заехаў адведаць. Ён ляжаў з заплюшчанымі вачыма, закручаны ў трубкі і драты. Я нешта расказваў. Уначы ён памёр. Я быў апошні, ад каго ён мог пачуць беларускую мову, галоўную музыку свайго жыцця. Хутка я пасябраваў з самым вядомым супрацоўнікам беларускай службы Богданам Андрусышыным. Данчык быў легендай, амерыканец, які гаворыць па-беларуску, сябар песняроў і алімпійскай чэмпіёнкі Вольгі Корбут, спявак з асабістым фан-клубам у Беларусі, адрасат бясконцых марных лістоў ад беларускіх дзяўчат з прапановамі рукі і сэрца. У 1990-е нават амерыканскія геі не надта афішавалі сваю арыентацыю. Знакаміты фільм «Філадельфія» з Томам Гэнксам і Дензелам Вашынгтонам пра дыскрымінацыю геяў выйшаў толькі ў 1993 годзе. Ад Данчыка я ўведаў, што не ведаю ангельскай мовы. Пасля заканчэння менскага ін'язу я быў перакананы ў адваротным, пакуль Данчык не прынёс мне папраўлены тэкст, які я пісаў для аналітычнага часопісу. Я, верагодна, стаў такога колеру, як мае аркушы, чырвоным. Не было ніводнага сказу, дзе б не была выпраўленая лексіка ці граматыка. Мы працавалі разам больш за чвэрць стагоддзя. Данчык быў маім намеснікам, без якога я б не здолеў заставацца дырэктарам так доўга і з такімі вынікамі. У спрэчных пытаннях, якія датычылі дачыненняў, паводзінаў, праблемаў, скаргаў супрацоўнікаў, канфліктаў з начальствам, ягоная думка была для мяне вырашальная. Ён быў аўтарытэтам, эталёнам аб'ектыўнасці і, вядома, амерыканскай культуры працы і культуры ўвогуле. І ўвесь гэты час, што б я не даў адрэдагаваць па-ангельску, ён знаходзіў, што паправіць. Дзеля апраўдання скажу, што справа не толькі ў граматыцы. Данчык перфекцыяніст з моцным асабістым стылем, які ён выпрацаваў падчас вучобы ў Нью-Йоркскім універсітэце. Таксама аказалася, што апроч ангельскай трэба падвучыцца і беларускай мове. Трымайся, Алесь. Упершыню жыўцом беларускую мову за мяжой я пачуў якраз ад свабодаўцаў, але не ў Мюнхене, а ў Амерыцы. У канцы 1980-х мы з жонкай выпраўляліся ў першае падарожжа да сваякоў за акіян. Я шукаў тады сляды крыжа Эфрасіні Полацкай, і прафесар Адам Мальдзіс параіў пагаварыць з дырэктарам Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Нью-Йорку Вітаўтам Кіпелем. Госці з Беларусі, якія не баяліся сустракацца з палітычнымі мігрантамі, былі тады рэдкасцю. І Зора і Вітаўт Кіпелі запрасілі ў свой гасцінны дом супрацоўнікаў першага складу «Свабоды» Янку Запрудніка, Яніну Кахановскую, былі Юля Андрусішына і Алла Волса-Рамана, всяго чалавек 20, букет гісторыяў і фейерверк успамінаў. І ўсе лічылі патрэбным зрабіць камплімент, як добра мы гаворым па-беларуску. Асабліва падабалася мова жонкі. Святлана нарадзілася ў Нясвіжы і вырасла пад Маладэчным у Радашкевічах, а гэты рэгіён крыніца літаратурнай беларускай мовы. Вокны яе дома выходзілі на касцёл, дзе хрысцілі Янку Купалу. Па суседстве была сядзіба Браніслава Тарашкевіча, аўтара класічнай беларускай граматыкі. У ваколіцах памяталі выдаўца нашай Нівы Александра Уласава. Света часам кпіла з маёй берасцейскай гаворкі і не беспадстаўна. Ёй вельмі спадабалася фраза Вітаўта Кіпеля, якую той паўтараў на развітанне. «Трымайся, Алесь, трымайцеся». Гэта быў выдатны адпаведнік амерыканскаму пажаданню «take care», які прыжыўся і нават набыў новыя адценні. «Трымайся, Алесь», трохі іранічна будзе казаць жонка, калі я буду занадта пераймацца тым, чым пераймацца не варта. Радыё — гэта мова. Але ў Мюнхене я хутка ўведаў, што мова большая за радыё, асабліва беларуская. Вячка Станкевіч гаварыў іначай, чым у Менску, лексіка была багацейшая, сінтаксіс не зрусіфікаваны, фанетыка аўтэнтычная. Трэба было нанова вучыцца і пісаць, і вымаўляць, і было ў каго.
Пасажыры кожнага авіярэйсу, якія ляцелі з Нямецчыны ў Менск на пачатку 90-х, былі шакаваныя, калі раптам чулі абвестку па-беларуску: «Шаноўнае спадарства, авіякампанія «Люфтганза» вітае вас на борце рэйсу Франкфурт-Менск». Аксамітны голас з сонечнай бурштынавай інтанацыяй належаў Ларысе Урбан, намесніцы дырэктара беларускай службы. Голас зачароўваў, яго можна было слухаць як музыку. Менавіта Ларыса запісала першае інтэрв'ю з будучым першым кіраўніком незалежнай Беларусі Станіславам Шушкевічам яшчэ ў 90-м годзе. Потым дапамагала фонду Геннадзя Грушавога «Дзеці Чарнобылю». Я сябраваў з яе былым мужам і колішнім супрацоўнікам рэдакцыі Паўлюком Урбанам. Ён быў вядомы перш за ўсё як даследчык гісторыі Беларусі, але кожную нашу сустрэчу пачынаў з лінгвістычнага тролінгу, пераліку моўных хібаў у этэры свабоды. Свая мова была і ў дваіх сімпатычных калег з Беластоку. З Валянцінай Лаеўскай, далікатным, прыемным чалавекам, мы папрацавалі нядоўга, а Кастусь Бандарук, праваслаўны святар, таленавіты рэлігійны аўтар, быў вядомы слухачам найперш пра свае суботнія казанні. Ян Максімюк не толькі дапамог Джеймсу Джойсу загаварыць па-беларуску, але стварыў граматыку сваёй мовы Падляшша. Унікальная прасода і адметная віцебская лексіка вылучалі барда і паэта Сержука Сокалава-Воюша, віртуоза наватвораў і чырвона-белых рыфмаў. Ёсць адна інтэрнацыянальная прымаўка, на якую прэтэндуюць усе нацыі. Дзе два латышы, там 3 партыі, дзе 2 украінцы, там 3 гетманы. Ну, а дзе 2 беларусы, там не толькі 3 партыі, 3 старшыні, там і 3 беларускія мовы, як мінімум. Пра мову на свабодзе можна выдаць асобную кнігу, толькі лістоў слухачоў. Там спектр ад эдэму да апакаліпсісу. Мова сама была тэмай перадачаў, рэпартажаў, кніг. Быў у Мюнхене яшчэ адзін беларускі голас, які некалі ведалі далёка за межамі Беларусі. Ён належаў супрацоўніцы самага першага складу беларускай службы Галіне Руднік. Менавіта яна некалі ў Нью-Йорку пазнаёміла Юлію Кахановскую і Павло Андрусышына, і дзякуючы гэтаму на свет з'явіўся Данчык. Калі мы пазнаёміліся ў 93-м годзе, Галіна займала менеджерскую пазіцыю ў расійскай службе. Ад яе я ўведаў класычную для 20-го стагоддзя гісторыю. Аднойчы ў канцы 1960-х яе папрасілі на пробу прачытаць старонку тэксту пад запіс, і які потым стужку з Мюнхену паслалі ў Нью-Йорк, у рэдакцыю «Свабоды» ў Нью-Йорку. Аказалася, дачка Сталіна, Святлана Алілуева, прынесла свой твор «20 лістоў да сябра» на свабоду, і рэдакцыя шукала дыктара. Паспрабавалі дачку расійскага спевака Фёдора Шаляпіна, Тацяну, але Алілуева не ўхваліла за нізкі голас, амаль бас. Беларускі голас ёй спадабаўся. Бацьку Галіны Руднік арыштавалі ў 1930-е, потым выслалі маці, і Галя зайздросціла тады толькі адной дзяўчынцы на свеце, дачцэ Сталіна Святлане. Вось у яе маму не адбяруць. Цяпер успаміны дачкі тырана вярталіся на радзіму праз голас дачкі ахвяры. Мы паспрачаліся з Галінай, калі выдавалі кніжку яе ўспамінаў. Я прапаноўваў назву «Дачка Сталіна выбрала мой голас». Яна разглядала тое чытанне як эпізод і параўноўвала свой лёс з птушкай. Хоць беларускія птушкі ў Амерыку, здаецца, не лётаюць. Давялося Сталіна адправіць у прадмову. Прэзентацыю кнігі «Птушкі пералётныя» у Бабруйску, дзе нарадзілася і вырасла Галіна, рабілі без аўтаркі. Амбасада Беларусі ў Берліне адмовіла ў візе. Але ўвесь наклад разабралі за пару дзён. Мове візы не патрэбныя. Трымаецца. Александр Лукашук. Там, дзе няма цемнаты. Нататкі дырэктара беларускай службы «Радыё Свабода» 1998-2023 гады.
Читае аўтар. Маё начальство. Кевін Клоуз. Мой першы працоўны дзень у Мюнхене быў 19 красавіка 1993 году. Дзень 18 красавіка наступнага 94 меўся стаць апошнім. Справа была ў тым, што ўжо канчаўся 12-й месяц працы, а мой гадавы кантракт не быў працягнуты. Вячка падаў дакументы, але іх у Мюнхене не падпісалі. Чаму, я не ведаў, але адпаведныя інстанцыі адмовіліся працягнуць кантракт. У мяне заставаўся невыкарыстаны адпачынак, і Вячка сказаў, што я магу не хадзіць на працу. Было шкада дзяцей, якія толькі-толькі перажылі самы цяжкі першы год навучання ў нямецкіх школах, з нуля, без слова нямецкай. 18 красавіка прыпала на панядзелак. Дзень скончыўся без навінаў, трэба было пакаваць рэчы. Назаўтра раніцай патэлефанаваў Вячка і спытаўся, чаму я не на працы. Аказалася, увечары ён дазваніўся да прэзідэнта радыё Кевіна Клоуза, які тады быў у Вашынгтоне. Пра што яны гаварылі, не ведаю, але Клоуз асабіста падпісаў новы кантракт да заканчэння працоўнага дня. Розніца ў часе з Мюнхенам была 6 гадзінаў. Маё знаёмства з Клоузам адбылося 1,5 года таму, познім восеньскім вечарам 1992. Я сядзеў адзін у сваім офісе ў будынку радыё і працаваў над артыкулам для аналітычнага часопісу, які выдаваў даследны інстытут. Калідоры былі пустыя, калі раптам дзверы адчыніліся, зайшоў нейкі чалавек, стаў за плячыма і пачаў углядацца ў мой тэкст на экране, а потым спытаўся, што я раблю. Мне гэта не спадабалася, і я спытаўся ў адказ, што робіць ён. Аказалася, што працуе прэзідэнтам, і гэта яго ці не першы працоўны дзень, і ён так знаёміцца з радыё. Я дагэтуль цешуся, што мяне ўзяў на сталую працу Кевін Клоуз. Ён пачаў журналісцкую кар'еру ў газеце «Washington Post». У 1977-1981 годах працаваў загадчыкам карпункту ў Маскве, напісаў кнігу пра свой досвед. Яго самога на працу браў Бен Брэдлі, легендарны рэдактар Washington Post у той час, калі там адбывалася вотэргейцкае расследаванне, мой асабісты герой. Кнігу ўспамінаў Брэдлі «Добрае жыццё» я чытаў і перачытваю залоўкам. Клоуз сваю кнігу яшчэ піша, і там будзе пра ягоную працу на чале ўсяго амерыканскага замежнага вяшчання і пра шматгадовае кіраўніцтва NPR, нацыянальным грамадскім радыё, самай буйной і самай прафесійнай радыёарганізацыі Злучаных Штатаў. А тады, у 94 годзе, праблема з кантрактам была, як мне патлумачылі, ува мне самім. У Нямецчыне абавязковы пенсійны ўзрост 65 гадоў, трэба зыходзіць, і Вячка набліжаўся да гэтага рубяжу. Адзін персанаж, якому яго сябры ў кіраўніцтве ў Мюнхене паабяцалі пасаду дырэктара службы, вырашыў пазбавіцца ад канкурэнта. Я пра гэтыя інтрыгі нічога не ведаў, захоплены святам свабоды і яе спакусаў. Першы год жыцця на захадзе, новыя людзі, кнігі, фільмы, сталіцы, набыццё першага аўтамабіля, першая паездка ў Венецыю, не да таго. Маё прозвішча трапляла на стол Клоуза яшчэ двойчы. Праз пару месяцаў пасля пачатку працы я папрасіўся на тыдзень назад у Менск, на суд. Камуністычная газета, якая выдавалася ў Беларусі, абрынулася на мяне з эпітэтамі і лексікай, за якія заканадаўства адназначна прадугледжвала пакаранне. У той час Верховны Савет Беларусі ўжо цалкам ачомаўся ад разгрому путчу і кароткага трыумфу дэмакратыі і забараніў у 92 годзе рэферэндум аб новых выбарах. А 3 лютага 93 году зрабіў наступны крок, аднавіў у правах камуністычную партыю. Я быў адным са стваральнікаў мартыралёгу Беларусі, дзе мы вярталі памяць пра сталінскія злачынствы.
быў сябрам камісіі Вярхоўнага Савету ў справах ахвяраў таталітарызму, і апраўданне самай пачварнай палітычнай арганізацыі 20-го стагоддзя мяне амаль расплюшчыла. Я выступіў з эмацыйным каментаром на «Свабодзе», а мой сябар потым здолеў надрукаваць яго ў газеце «Звезда», дзе мы некалі разам працавалі. Мы засталіся з нашымі мёртвымі сам-насам. Так пачынаўся той кароткі тэкст і канчаўся поглядам у будучыню. Нашы мёртвыя цяпер могуць пакінуць нас, бо мы не абаранілі іх ад пасмяротнай знявагі. І тады гэта знак непапраўнай бяды. Бо так, без памяці, без аховы продкаў, загінем, сыдзем у нябют з карты Европы, і толькі кампартыйныя пацукі будуць лётаць ненажэрнымі зграямі па чарнобыльскіх абшарах таго, што некалі звалася Беларусяй. Камуністычныя публіцысты адказалі лаянкай, я вырашыў сучаным дзецям не спускаць, суд прыняў справу аб абароне годнасці да разгляду, і мне трэба было прыехаць на пасяджэнне. Прэзідэнт Клоус быў незадаволены. Журналіст не павінен быць суб'ектам падзеі. Ягонае месца на дыстанцыі. Ён мусіць не ўдзельнічаць, а асвятляць. Мы дамовіліся, што я асвятляць сябе ў судзе не буду, гэта зробяць іншыя. Суд я выйграў, спагнаныя грошы пайшлі на патрэбы мартыралёгу. Другі раз я меў справу з Кевінам Клоузам праз факс, калі я прапанаваў сваю адстаўку. У канцы 1994 году дэпутат Верховнага Савету Сергей Антончык выступіў з антыкарупцыйнай справаздачай, скіраванай супраць новага аўтарытарнага прэзідэнта. Назаўтра газеты выйшлі з белымі плямамі замест тэксту справаздачы. Радыё і тэлебачанне выступ не перадалі. Я быў тады ў Менску, займаўся адкрыццём нашага першага бюро. Арганізацыйных клопатаў было вышэй галавы і не адразу заўважыў, што «Свабода» выступ Антончыка таксама не перадала. Быў рэпартаж, але для мяне было відавочна, што трэба прачытаць у этэры увесь тэкст. Але кіраўніцтва рэдакцыі ў Мюнхене вырашыла, што гэта будзе падтрымкай апазіцыі, што правілы амерыканскай журналістыкі не дазваляюць займаць аднабаковую палітычную пазіцыю. Мае аргументы, што гэта наша місія, што чыталі на «Свабодзе» і «Архіпеляг Гулях» не падзейнічалі. Я потым уведаў, што чытанне Салжаніцына выклікала ў свой час супраціў. Я раззлаваўся, выклаў аргументы і адправіў у Мюнхен факс, у якім прапанаваў прэзідэнту радыё сваю адстаўку. Клоуз аднойчы шмат пазней расказваў мне пра пачатак сваёй працы ў Washington Post. Яго нататка пра нейкую авіяцыйную аварыю выклікала скаргу, і да яго працоўнага месца ў сярэдзіне вялікага рэпартэрскага пакоя з раз'юшаным выглядам ішоў загадчык аддзелу. Загадчык вылучаўся крутым норавам і багаццем ненарматыўнай лексікі, у чым Кевін, убраўшы галаву ў плечы і ўтаропіўшыся ў незакончаны артыкул, змог хутка пераканацца сам. Загадчык стаяў ззаду і кляў, на чым свет стаіць неахайную працу, няспраўджаную крыніцу, лянівых працаўнікоў, пустагаловых рэпартэраў, нікчэмных рэдактараў, няздараў і гультаёў, якім трэба вуліцы месці, а не журналістыкай займацца. Потым наступіла паўза, і Кевін пачуў бясстрастнае «Окей». Аказалася, вся тырада адрасавалася ягонаму суседу, які слухае, не выпускаючы цыгарэты, цэдзячы каву і стукаючы на друкарцы. З маім факсам Клоуз абышоўся прыкладна гэтаксама. Зараза КДБ. У 1994 годзе радыё «Свабода» ў Мюнхене адведаў былы старшыня КДБ СССР Вадзім Бакатін. Ён быў апошні, хто насіў такі тытул. У Нямецчыну яго запрасілі на нейкую канферэнцыю. У праграму ўключылі візіт на «Свабоду». Калі перайшлі да пытанняў, я падняў руку і спытаўся, ці не мог бы ён, як жэст добрай волі, сказаць, колькі агентаў КДБ меў і мае на радыё. Усе напружыліся. Бакасін памаўчаў і адказаў, што ён нічога пра гэта не ведае, але думае, што агентаў КДБ на радыё няма. Цалкам магчыма, што адказваў праўдзіва, не мог жа былы старшыня ведаць такія дробязі.
Я потым задаваў розныя пытанні былому дырэктару ЦРУ Бобу Гейтсу, які адведваў радыё. Адказ быў прыкладна такі самы. Спісы агентаў — самая сакрэтная інфармацыя спецслужбаў. Я неяк ездзіў у Нюрнберг, дзе эксперты разбіралі архівы штазі, тайнай паліцыі ГДР. Архівы ўяўлялі сабой мяхі тонка нарэзанай паперы. Перад падзеннем рэжыму ўсё кідалі ў паперарэзкі, каб пазней спаліць. Архівісты сядзелі месяцамі, складаючы абрэзкі ў чытэльныя дакументы. Я спытаўся аднаго з працаўнікоў, які ў ягонай практыцы быў самы цяжкі выпадак. Ён расказаў пра аркуш, што складаўся з 40 фрагментаў. Гэта быў спіс сексотаў. Спецслужбы заўсёды засылаюць сваіх людзей у варожыя ці важныя для ўлады асяродкі. Выйшлі ў свет тамы на гэтую тэму, даследаваў яе і я ў сваіх кнігах, публікаваў дакументы, інструкцыі вярбоўкі, спісы агентаў. Гэта рэальнасць. Рэальнасць таксама палягае ў тым, што гэтая трасца заразная. Яшчэ пры Андропаву КДБ эфектыўна ўжываў тактыку абгавору, прадстаўляючы таго ці іншага дысідэнта сваім агентам. Апраўдацца было амаль немагчыма. Даказаць нават праз гады, калі закрытыя ўсе архівы, таксама. Найлепшы адказ — найлепшым чынам рабіць сваю працу. Не апраўдвацца, не дадаваць кіслароду ў полымя чутак, не марнаваць часу і сілаў на крыўды і абвяржэнні, а канцэнтравацца на ўласнай справе. Захоўваць правілы бяспекі, камунікацыяў, не даваць падставаў для шантажу. І ўмець глядзець не на словы, а на справы і іх наступствы ў доўгатэрміновым кантэксце. Это вы жывяце і працуеце, а яны цярпліва чакаюць. Калі взяць за норму Хрыста і яго апосталаў, дык на тузень чалавек прыпадаюць 2 ці 3 здраднікі, адзін актыўныя, іншыя проста слабыя. У нас, паводле майго адчування, суадносіны былі лепшыя. Было некалькі выпадкаў, калі былыя супрацоўнікі раптам пачыналі кампанію бруду. Нагодай звычайна выступала звальненне. Мовай нападак заўсёды была расейская, быццам каналізацыю ў галаве прарывала. Я, дарэчы, упэўнены, што менавіта мова служыла нам абярэгам, не падпускала розных зданяў у пагонах і без. Беларуская мова цураецца адкрытай варажнечы і нянавісці. Думаю, зусім не выпадкова новая генерацыя карнікаў не гаворыць па-беларуску. Скаргі ў Вашынгтон ішлі адразу ў прафесійным перакладзе на ангельскую. На радыё да такіх допісаў ставіліся прафесійна і выслухоўвалі другі бок, глядзелі дакументы, разбіралі і слалі ветлівыя адказы. Наступстваў такія акцыі ніколі не мелі. Ды в беларускай службе і было вобмаль у параўнанні з некаторымі іншымі. Ці маюць спецслужбы дыктатарскіх краінаў сваіх агентаў на радыё «Свабода» ці шырэй у апазіцыйных асяродках? Адкажу як Бакацін. Незалежных крыніцаў не маю, выключыць не магу. Але буду бараніць кожнага, пакуль не пераканаюся ў адваротным. Прэзумпцыя невінаватасці — занадта вялікае дасягненне цывілізацыі, каб аддаваць яго на пацеху спецслужбам.